Першае это тое, што беларусы недаацэньваюць сваіх уласных дэмакратычных, скажем так, паімкненняў і нават перакананняў. Яны схільны лічыць, што вакол іх варожае асяроддзе, хаця вот якраз такі гэтыя выбары і гэта плошча паказала, што это далёка не так. І другі, ну это сапраўды урок, это дзеля рэальнай перамогі патрэбна ўсё ж такі здольнасць дамаўляцца. Я думаю, Мікола не дарма сёння адзіны кандыдат у прэзідэнты і адзін з ужо нешматлікіх, калі лічыць і Дзіму Дашкевіча, і Эдзіка Лобава, то 4 чалавекі толькі засталося у зняволенні датычных да плошчы. Таму і тэрмін Мікола адпаведна выключае мажлівасць балатавацца. Але я вельмі спадзяюся на тое, што выбары будуць, што гэта будуць выбары паміж дэмакратычнымі кандыдатамі. І хто ведае, я думаю, што Мікола можа стаць удзельнікам этой кампаніі. Прынамсі, я на это спадзяюся. Я думаю, перш за ўсё, это дакладна разумець, на што ты здольны і быць сумленным перад сабой і перад сваімі выбарцамі. Узважыць свае сілы перш за ўсё. Это не на сённяшні дзень, гэта не піар, гэта ўсё ж такі жорсткая, і я ўжываю этот тэрмін вайна.